Беларускія цыгарэты любяць у многіх краінах Еўропы. Гэты бізнес працуе даўно і ў маштабах, якія людзі ў Менску ці Магілёве не могуць сабе і ўявіць. Хто, як і колькі зарабляў на гэтым? Гэтая тэмка цяпер на слыху, бо цыгарэты сталі масава адпраўляць на метэазондах. Раней гэты працэс быў арганізаваны інакш. Масавай была кантрабанда на аўто. Палякі канфісковалі машыны толькі ў выпадку, калі было схавана больш за 50 блокаў, а павышаны тарыф штрафу дзейнічаў толькі пасля 30 блокаў. Машыны, на якіх возілі цыгарэты, называлі бомбамі, бо ў любы момант можна застацца без аўто. Прафесіяналы дзяліліся між сабой інфармацыяй, калі працуе той ці іншы мытнік, ці ёсць на мяжы сабака. Мытнікаў умоўна дзелілі на 3 групы. Платнікі або беруны бралі грошы і прапускалі машыны. Пафігісты, асабліва не шукалі нічога, былі і прынцыповыя, тыя, хто на лапу не браў. Пад перавозку цыгарэт аўто спецыяльна перараблялі. На гэтым асабліва спецыялізаваліся ў Брэскай вобласці, але найлепшымі майстрамі лічыліся літоўцы. Яны бралі за аўто ад 2000 еўра. Да іх на пераробку ездзілі не толькі з Беларусі, але і з Польшчы. Далей па Еўропе цыгарэты даставлялі ўжо палякі і літоўцы. Злоўленых каралі, але ўсё адно ў цэлым працэс акупляўся. А пасля адбылося тое, што і з мігрантамі. Тэму сталі выкарыстоўваць у сваіх палітычных мэтах улады Беларусі, і літоўцы адказалі рэзка.